Першае вялікае інтэрв'ю Рафала Часкоўскага пасля паразы на прэзідэнцкіх выбарах. Што мы з яго даведаліся? У Варшаве ўвядуць полусухі закон, то бок забароняць продаж алкаголю ноччу. Будучыня Рафала Часкоўскага. Ці застанецца ён у палітыцы, ці, можа, пойдзе па стапам Шымана Галоўні. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізноў Максіма Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Мы упершыню пабачылі Рафала Часкоўскага. Ён паадказваў на пытанні, было шмат, не аж шмат, ладна, былі складаныя пытанні, былі менш складаныя пытанні. Давай пра гэта распавядзем, бо яго не было на публіцы амаль. Окей, там дзесьці выступаў, але не ў такім фармаце, з саміх выбараў. Так, я вось таксама хацеў цябе правіць, бо гэта не тое, каб ён упершыню з'явіўся пасля 3 месяцаў. Першая вялікая інтэрв'ю. Але так, у першы раз у менавіта такім вялікім фармаце і, скажем так, ад сэрца паразмаўляў з публікай і адказаў на пытанні журналістаў. Нават ругнуўся матам. Нават ругнуўся матам, так. І нават не абы каго, а ўсё ж такі галоўнага рэдактара парталу «Інтэрія», чалавека, які сцісла звязаны з Пальсатам, бо «Інтэрія» належыць да групы Пальсату. І так, фактычна, некалькі дзён таму адбыўся такі з'езд прыхільнікаў Рафала Часкоўскага у крыху абрэзаным фармаце, бо шмат папярэдніх гадоў ужо існаваў такі фармат, які называўся «Кампус польскай прышлосці». Гэта было мерапрыемства ў асноўным для маладых людзей. Ось такая моладзевая арганізацыя Рафала Часкоўскага. Але у гэтым годзе ўвогуле, скажем так, былі размовы, ці ўвогуле нешта адбудзецца, бо ўсё ж такі другая параза падчас выбараў, вялікае расчараванне, і гэтак далей. І насамрэч бачна, што відавочна ёсць абмежаванае ўжо фінансаванне. Кампус польскай прышлосці змяніўся на кампус акадэмія. Значна менш удзельнікаў, значна больш сціплы фармат. Але ўсё ж такі гэта было цікава паглядзець, асабліва на сардэчную размову Рафала Часкоўскага пра тое, што адбылося у траўні і, канешне ж, 1 чэрвеня. Агульныя мае ўражанні такія, што, скажем так, Рафалу Часкоўскаму і ўвогуле людзям, якія працавалі ў ягоным штабе, файна было б паглядзець наш выпуск, які мы рабілі па гарачых слядах пасля выбараў. 10 прычын паразы, 10, здаецца, у нас было так, 10 прычын паразы Рафала Часкоўскага на прэзідэнцкіх выбарах. І ўвогуле, што я хацеў бы яшчэ сказаць. У мяне такое ёсць адчуванне, што пасля другой паразы, якая, па-чалавечаму, я разумею, што гэта псіхічна цяжка, асабліва праз тое, што ўсё ж такі Рафал Часкоўскі абвесціў сябе прэзідэнтам адразу пасля першых вынікаў экзіт-полаў, то гэта цяжка пераварыць, цяжка гэта асэнсаваць. І ў мяне такое адчуванне, што Рафал Часкоўскі пайшоў да псіхолага, ляжаў на кушэтцы і скардзіўся псіхолагу, яны там усе злыя, дрэнныя. А псіхолог увесь час паддаківаў Рафалу Часкоўскаму і казаў яму: «Рафал, ты харошы, усё добра, гэта не твая віна, твае віны ў гэтым няма». А сам сядзеў і ў сваім сшытачку сабе пазначаў: «Так, на басейн ля дома я ўжо назбіраў грошай. Рафал прыйдзе яшчэ раз і будзе на аплату універсітэту для дачкі». І карацей па ўсіх астатніх пунктах. Мне не падабаецца, што такая тэрапія супер. Хадзіце да псіхолагаў, яны добрыя. Я нідзе не кажу, што тэрапія гэта дрэнна. Проста паглядзеўшы на Рафала Часкоўскага, я зразумеў, што ўвогуле, на жаль, амаль што ўвогуле няма нейкай аўтарэфлексіі. Праца над нейкімі памылкамі, увогуле такога сапраўднага асэнсавання таго, што здарылася. Калі Рафала спыталі, што ён адчуваў у момант, калі ён пабачыў канчатковыя вынікі выбараў прэзідэнта, ён сказаў, што ён вку. Скажы, у нас можна. У нас можна, што тотальне вкурвення. Гэта тое пачуццё, якое было ў сэрцы і на душы спадара мэра Варшавы. Насамрэч, яно не дзіўна. Але калі Рафал Часкоўскі пачаў абмяркоўваць прычыны таго, што адбылося, то
у мяне ў галаве ўзнікла одно вялікае пытанне. Дзе ж ты быў раней, вояк добра рада, як кажуць па-польску. Ось, то бок некаторыя пункты сапраўды супадалі з тым, што адбылося. Ось, толькі першая прычына гэтага увогуле не была зразумелая спадаром былым кандыдатам. Ось, бо у сваёй прамове Рафал Часкоўскі паспеў паскардзіцца на злы мейнстрым. Ось, гэта той злы мейнстрым, які падкладае калоды пад ногі ліберальным палітыкам па ўсім свеце ў апошнія часы. Ось, казаў і пра тое, што насамрэч увогуле ўсё было цудоўна і што ён не зрабіў ні адной вялікай памылкі, вось ён асабіста. Ну так, фактычна, магчыма, ён там нідзе нічога не ляпнуў, вось, і так стараўся быць больш-менш роўна, але ўсё ж такі мы ўсе добра памятаем, што асабліва на фінішнай прамой кампанія Рафала Часкоўскага адназначна пайшла пад адкос. Вось адзінае, што было прызнана спадаром Рафалам Часкоўскім, гэта тое, што дэбата ў конскіх, вось тая знакамітая першая дэбата, так, калі ён выклікаў на паядынак Карля Навроцкага, і тут рэзка выскачыў Шымон Галоўні і ўсе астатнія кандыдаты, і гэта пераўтварылася ў цырк у канчатковым выніку, то гэта была сапраўды вялікая памылка. Ось. Адзінае, што, як мы маглі пабачыць вось падчас гэтага мерапрыемства, чалавек, які быў галоўным вінавайцам вось гэтай памылкі, то бок былы міністр спорту і асабісты сябра Рафала Часкоўскага Славамір Нітрас, ось ён далей застаецца ў абойме Рафала, скажем так, вось, бо ён выступаў таксама там на сцэне. Вось, і ў мяне таксама ёсць пытанне проста, вось, што ён там яшчэ робіць, бо тое, што Нітрас вылецеў з ураду падчас рэканструкцыі ў ліпені, гэта таксама быў такі пстрычак, вось, ад Дональда Туска, каб паказаць Нітрасу ягонае месца і скажем так, паказаць, што ўсё ж такі вялікая адказнасць на тым, што гэтыя выбары скончыліся так, як скончыліся, ляжыць менавіта на ім. Што яшчэ важна дадаць, што калі Рафал Часкоўскі пералічваў усе гэтыя прычыны паражкі, так, то бок паразы, на выбарах сапраўды шмат што згаджалася з рэчаіснасцю. Напрыклад, ягоныя словы пра тое, што да выбараў трэба рыхтавацца загадзя. Вось, але, прабачце, з 2020 года, з папярэдняй паразы, ось, на той момант параза была зразумелая, бо супраць Часкоўскага быў увесь апарат дзяржавы права і справядлівасці, так, разам з дзяржаўнымі медыямі, якія вельмі моцна накручвалі вось гэтую часкоўскага нарацыю такое, так, наратыў. Вось цяпер гэтага нічога не было. І да выбараў каманда Рафала Часкоўскага падышла зусім непадрыхтаваная. Вось, і нават я памятаю, што ліберальныя каментатары, якія вельмі моцна прыхільныя Часкоўскаму, яны ўсе месяцы, шмат месяцаў да даты выбараў ужо казалі пра памылкі, спрабавалі неяк дапамагчы, як мы казалі нават у падкасці, грукаліся проста вось у штаб, што давайце мы вам дапаможам. Ось, не. Яны лічылі, што яны найлепшыя, ось, і дагэтуль відавочна лічаць. Ось, бо сваімі словамі Рафал Часкоўскі пацвердзіў, што ёсць такі польскі выраз «пыха крочы пред упадкам». Ось, то бок такая гардыня крыху. Ось, і, на жаль, вось, скончылася так, як скончылася. Слухай, мне падаецца, што гэта ўвогуле праблема. Зараз будзе крыху самастрэл. Гэта крыху, мне падаецца, праблема ўсіх ліберальных нейкіх цячэнняў. Яны думаюць, што яны самыя прыгожыя і разумныя. Агулам ліберальныя эліты па ўсім свеце захварэлі вось на такую хваробу. Ось, пыха. Эліты, я думаю. Просто агулам гэта ліберальны мейнстрім. Так, яны крыху загубіліся. Вось, і гэта не толькі ў Польшчы. Дастаткова паглядзець, што адбываецца з дэмакратычнай партыяй у ЗША, напрыклад, якая таксама ляжыць і хрукае проста, вось, як малое парася, вось, і не можа падняцца. Слухай, дзіўна будзе гучаць, але я нават па Беларусі гэта бачу. То бок. Таксама, так. То бок гэта вось проста вялікі крызіс увогуле вось такога, скажем так, ліберальнага цячэння, так, вось у палітыцы па ўсім свеце. І што будзе далей, час пакажа насамрэч. Ось, але з гэтага крызісу пакуль што не бачна, каб яны нават намагаліся і збіраліся неяк выйсці. Дарэчы, пару тыдняў таму нават даслаў табе скетч з
польскі кабарэт вось наконт Часкоўскага, так, і нават вось там вось вельмі добра паказалі вось стаўленне ліберальных эліт да сваіх жа выбаршчыкаў патэнцыйных, што вось гэты мотвох, так, то бок як это сказаць па-беларуску, карацей, народзец дрэнны, вось не галасуюць за нас, таких добрых прыгожых. Слухай, літаральна ў перапынку глядзеў, як хтосьці з прыхільнікаў Часкоўскага запосціў карцінку, што вось Рафал у оперы там ці дзесьці, а вось Наўроцкі есці кебаб з дзецьмі. І тыпу ха-ха-ха. Ну камон. Не бачу нічога дрэннага, дарэчы, у тым, што караль Наўроцкі з'еў кепса. Канечне, адзінае, што вось мы нават з Максам тут абмяркоўвалі перад здымкамі, мне гэта ўсё ж такі неяк не вяжацца з перадвыбарчым хаслам Наўроцкага: польскі рольнік, польскі поле, турэцкі кэпс на польскім столе. Ёсць кебаб слёнскі з клюскамі, з мяскам, з падліўкай. Не ведаю, я толькі ў інтэрнэце бачу. Я не ведаю, ці смачна гэта, але базава клюскі шлёнскі супер. Не, ў прынцыпе, італьянскую піцу можна завярнуць так, што яно будзе як кебаб, таму варыянты... Ты паспрабуй клюскі так звярнуць. Трэба пастарацца. Окей, гастратэма пераходзіць. А, дарэчы, вельмі арганічна. Зараз будзем абмяркоўваць забарону на продаж алкаголю ноччу ў Варшаве, які хутка будзе па ўсяму мясту столічнаму Варшавы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. У Варшаве забароняць продаж алкаголю ноччу. Адкуль гэта ўвогуле? Ну, то бок, падавалася, што нейкая цішыня ёсць, вось як збоку гэта выглядае, а потым усе рэзка пачалі абмяркоўваць, што так, ноччу забароняць, там нейкія скандалы, Часкоўскі, не Часкоўскі, што адбываецца? І чаму спатрэбілася інтэрвенцыя зроблена ў Польшчы? Вось. Чаму? Сапраўды, магло б здавацца, што гэтая тэма, ввогуле не палітычная. Абмяжуюць алкаголь там у нейкай краме, у будцы з водачкай, так, і абмяжуюць. Ось, але не. Гэтая тэма, яна моцна палітычная. І, скажам так, яна не дарма ў нашым сённяшнім выпуску, бо яна неверагодна сцісла звязаная з мэрам Варшавы Рафалам Часкоўскім. Рафал Часкоўскі унёс у раду места столічнага Варшавы праект пастанаўлення аб тым, што на тэрыторыі Варшавы уначы будзе забарона продажу алкаголю. Гаворка, канешне ж, не ідзе пра тое, што не можна будзе нейкім бары ці клубе выпіць коктейльчык. Не. Гаворка ідзе толькі пра крамы. Вось алкаголя 24Х, напрыклад. Не толькі. Пра крамы і пра запраўкі. Ну, так, і запраўкі, канешне. Пра запраўкі ўвогуле па ўсёй краіне ідзе даўно размова, што вось трэба ўвогуле неяк прыбраць алкаголь з заправак. Ну, дарэчы, не бачу гэта насамрэч нічога дрэннага. Як чалавек, які яшчэ ў Мінску хадзіў пасля працы з офіса на запраўку за дагонам, прасці господі, ну, я разумею, чаму хацяць забараніць. Алкашня. Усе мы там былі, таму... Не п'ю ўжо, не ведаю сколькі. Зусім? Ну. Вау. Добра. Не, я бачу, як ты піва п'еш. Ну, безалкагольная. Уже праблема была? Не было. Так, просто звычайна, калі я чую ад людзей, што яны зусім перасталі... Не. Так, просто мне не падабаецца. Не, я просто губляю потым дзень. То бок, я калі п'ю, я ўжо п'ю. Цяжкае пахмелле. А потым, ну, Окей, так. Добра, разумею. То бок, у 20 нормально, у 30 уже все. Я таксама да гэтага рашэння волі набліжаюсь, там неяк задзеўбала ляжаць суткі пасля, просто здыхаць. Добра, ну, па-першае, увогуле, што гэта за тэма, што гэта за ідэя і адкуль яна ўвогуле ўзялася? Насамрэч, гэты тренд бачны ў Польшчы ўжо даволі доўгі час. Ось, Варшава далёка не першая. Ось, у іншых гарадах Польшчы нават ужо шмат гадоў таму былі прынятыя такія абмежаванні. А такія абмежаванні могуць уводзіцца лакальнымі ўладамі, то бок мясцовым самакіраваннем, перадусім радамі гарадоў ці гмін, так. І чаму гэта ідэя так шырока падтрымліваецца? А, дарэчы, падтрымка сапраўды вялікая. Ось, сярод варшавякаў я вось магу тут памыляцца, але нават там, здаецца, до 80% падтрымкі. Нешта такое, мы, дарэчы, давалі пост, мне падаецца, пра гэта. Так, там вельмі вялікая падтрымка, і, ну, насамрэч, яно не дзіўна. Бо... Тут няма такога пул на пул, не, тут не. 100% Вось тут, так, усё не па-польскі. Ось, то бок, тут сапраўды падтрымка шырокая і вялікая.
Чаму так? Бо сухая статыстыка. Бессардэчная статыстыка кажа, што у гарадах, гмінах, дзе такія абмежаванні былі ўведзеныя, значна, часам нават на некалькі дзесяткаў адсоткаў, знізілася колькасць інтэрвенцый паліцыі, звязаных са спажываннем алкаголю. Ну і дарэчы, я думаю, што многія людзі, якія, напрыклад, жывуць недзе ўблізі нейкага начнога магазинчыка, дзе прадаюць алкаголь, могуць з гэтым пагадзіцца. Каля маёй старой кватэры таксама быў такі магазинчык. І асабліва ўлетку вельмі часта па начах было чуць крыкі, роў, там паліцыя прыязджала. Карацей, ўсё ж такі, як ты кажаш, людзі часам, ужо будучы п'янымі, ходзяць за дагонам так званым, і пасля пачынаюць рабіць нейкія там прыкрыя рэчы, Я не пачынаў. І перашкаджаць людзям, якія жывуць побач. Чым тады скандал? Скандал у тым, што нечакана перад паседжаннем Рады места столічнага Варшавы Рафал Часкоўскі выцофаў, то бок Здаў назад са сваім гэтым законапраектам. І запрапанаваў новае абмежаванне, якое будзе як пілотаж, так, пілатажны праект па абмежаванні ў 2 раёнах Варшавы, то бок Śródmieście і Прага-Поўнач. Самыя злачныя раёны Варшавы. Самыя злачныя раёны Варшавы. Падчас самога паседжання пачаў адбівацца проста нейкі цырк. Па-першае, там не было Рафала Часкоўскага, ён проста не прыйшоў. Па-другое, радныя, то бок члены рады горада, асабліва з грамадзянскай кааліцыі, пачалі выступаць з нейкімі абсалютна дзіўнымі прамовамі, абараняючы нейкую свабоду грамадзян. Нейкія параўнанні з Ку-клукс-кланам для мяне ўвогуле незразумелыя. І гэта ўсё маглі пабачыць людзі, бо была трансляцыя ў інтэрнэце, таксама ёсць запісы ў інтэрнэце. Карацей, усё гэта перарасло ў нейкі спектакль, дзе перадусім можна пабачыць прыніжэнне самога мэра Варшавы. Бо Рада Варшавы з ягонай уласнай партыі, большасць мае ягоная уласная партыя, збунтавалася супраць мэра горада. А пры гэтым варта памятаць, што Рафал Часкоўскі, акрамя таго, што ён прэзідэнт горада, прэзідэнт Варшавы, ён яшчэ і віцэ-шэф грамадзянскай кааліцыі, грамадзянская платформа. Віцэ-шэф партыі, то бок другая асоба пасля Туска, пасля Бога, скажем так, амаль што. І гэта проста неверагоднае прыніжэнне і вельмі сімптаматычны сігнал. У мінулым нашым выпуску мы абмяркоўвалі асобу спадара Кірвінскага, і тут ён ізноўку вяртаецца з нагі ў наш чарговы выпуск. Марцін Кірвінскі, акрамя таго, што ён міністр унутраных спраў, ён яшчэ і старшыня партыйных структур горада Варшавы у грамадзянскай платформе. То бок гэта чалавек, які цягне за шнуркі партыйныя ў горадзе і кіруе ўвогуле гэтымі структурамі і гэтымі людзьмі, якія сядзяць у радзе. Зрабіць нешта такое яны маглі толькі па наказе з боку спадара Кірвінскага. Пры гэтым, у сваю чаргу, спадар Кірвінскі ніколі б не даў такі наказ без згоды ці нават нейкага бласлаўлення, скажем так, Дональда Туска, шэфа партыі. Перадусім, гэта ўсё азначае тое, што Дональд Туск, які, я упэўнены абсолютна дакладна, публічна ён пра гэта асабліва, конечно, нічога не казаў, але я абсолютна перакананы, што 1 чэрвеня ўначы Дональд Туск лаяўся благім матам, калі пабачыў вынікі выбараў. І дакладна ён неверагодна злы на Рафала Часкоўскага і каманду, ягоную каманду, ягоны штаб, якія гэтыя выбары прайгралі. Слухай, хто б не быў на яго месцы злы, давай так. Гэта абсалютна зразумела. І гэта вельмі сімптаматычны сігнал, які указвае на увогуле будучыню Рафала Часкоўскага, пра якую мы яшчэ зараз паразмаўляем, і пра тое увогуле, якія ў яго перспектывы і што ён увогуле можа зрабіць. Бо ён дакладна не пануе над уласным горадам. І гэта было вельмі выразна паказана, і палітычны дэмідж таго, што адбылося, ён дакладна вельмі вялікі. Тым больш, што варшавякі сапраўды падтрымліваюць гэтае абмежаванне. У вачах выбаршчыкаў Рафал Часкоўскі дакладна страціў. Прыкра для яго дакладна. Тэхнічны момант. Хутка будзе забарона на продаж алкаголю ў Śródmieściu і Прага-Поўнач.
А з 26-го года ўжо па ўсёй Па ўсёй Варшаве, але гэта яшчэ не прынята, гэта яшчэ трэба прапіхнуць праз раду. Нават яшчэ Рафал Часкоўскі быццам бы не злажыў праект гэтага закона, наколькі я разумею. Пастанаўленне. Ну, Ну, закона на ўровнях горада. як зваў, так зваў. Як зваў, так зваў. Так. Ну, карацей, яшчэ тут можа нешта памяняцца, я так разумею. Ну, дакладна можа памяняцца, бо гэта пакуль што толькі жаданне Рафала Часкоўскага, якое не заўсёды, як показала практыка, супадае з ягонымі магчымасцямі. Вось, то бок улады над партыйнымі структурамі ў горадзе ў яго дакладна няма. Таксама няма ўплыву на тое, што як будуць галасаваць радныя, яны яго выразна не слухаюцца. Большым аўтарытэтам для іх з'яўляецца Марчин Кірвінскі. Ось, таму час пакажа, ці ў яго гэта атрымаецца. Калі ў яго і другі раз не атрымаецца гэта, то гэта будзе проста абсалютна іміджавая катастрофа для яго, якая і так ужо здарылася, але гэта ўжо будзе канчатковая катастрофа. Спадзяемся, што ва ўсіх усё будзе добра, і мы не пабачым яшчэ адну катастрофу Рафала Часкоўскага. А зараз пераходзім да наступнай тэмы, а вы пакуль што націсніце падабайку, напішыце каментар па тэме і падтрымайце нас праз Buy Me a Coffee ці Patreon. Будучыня Рафала Часкоўскага. Вось мы зрабілі вялікі выпуск пра Шымана Галоўню, што з польскай палітыкі ён сыходзіць. Што рабіць Рафалу? Будучыня Рафала Часкоўскага, яна такая крыху ў тумане. Ось, дарэчы, ён сам падчас вось гэтага мерапрыемства Campus Academy ён выказваўся наконт сваёй уласнай будучыні, падкрэсліўшы, што ён яшчэ вельмі малады, каб сысці на пенсію. Ну і насамрэч, яму 50 там з кавалачкам невялікім насамрэч. Вось, то бок яшчэ здавалася б, што вялікая будучыня перад ім. Але вось тут я просто вось магу нагадаць свой уласны твіт, вось мы можам яго паказаць, які я напісаў 1 чэрвеня, у ноч з 1 на 2 чэрвеня, тады, калі былі апублікаваныя даныя Late Poll, ось, і калі ўжо стала зразумела, што Наўроцкі аперажае Часкоўскага з такім адрывам, што было ўжо зразумела, што прэзідэнт Наўроцкі. Я тады напісаў, так, што палітычная кар'ера Рафала Часкоўскага скончылася. Ось, і я надалей прытрымліваюся свайго меркавання. Канешне, гэта не азначае таго, што Рафал Часкоўскі проста знікне. Не. Проста я не веру ў тое, што у яго атрымаецца зрабіць нейкую далейшую вялікую кар'еру. І вельмі верагодна, што пасада прэзідэнта сталіцы будзе вось такой вішанкай на торце ягонай кар'еры. Што можа чакаць яго далей? У 29 годзе скончыцца другі тэрмін ужо прэзідэнта горада Рафала Часкоўскага. І згодна з законам ён не можа займаць гэтую пасаду больш за 2 разы. Бо, як мы памятаем, Права і справядлівасць у свой час увяла закон, калі абмежавала колькасць тэрмінаў да 2. Дарэчы, увесь час ідуць размовы, ёсць галасы пра тое, што можа файна было б вярнуць ізноўку тое, што раньш было, так, каб мэры гарадоў маглі балатавацца колькі заўгодна разоў. Ось, але не ўпэўнены, што Карен Наўроцкі такой змены ніколі б не падпісаў, таму спадзявацца на тое, што такі закон будзе ўведзены, марна, скажем так. Вось, і ніхто гэта не зробіць. Канчаткова Рафал Часкоўскі ў 29 годзе перастане быць мэрам. Ну і тут, канешне ж, пастае пытанне. Што далей? А што далей? Ось, у 29 годзе Рафалу Часкоўскаму будзе ўжо пад 60, але ўсё ж такі па сучасных мерках гэта яшчэ сапраўды малады чалавек. Жывем до 150 таму. Тым больш у палітыцы, Пуцін марыць пра 150, так? Ось, але практыка паказвае, што і прэзідэнта можна ў 80 гадоў стацца цяпер. Ось, ну і ўжо, скажем так, паўжартам, паўсерыю нават з'яўляюцца пытанні ў палітычным дыскурсе, то можа до 4 раза штука. Ось, так яшчэ раз як на прэзідэнцкія выбары Бог любіць троіцу, так. Ось, але па шчырасці, канешне, я ў гэта не веру, гэта было б проста самазабойства, бо балатуючыся 3 раз пасля 2 параз, гэта проста абсалютны прыпіс на непавадзенне. Слухай, я думаю, што тут вельмі залежыць ад абставінаў. То бок першыя, пасля першых я думаю, што ніхто не казаў, што не трэба ісці. Я думаю, калі б другая кампанія шла па-іншаму неяк, я зараз не магу прыдумаць як, але
то Калі б яна ішла б неяк па-іншаму, то ён бы быў прэзідэнтам. калі б умоўна ён са старту не быў фаварытам зноў, напрыклад, па якой-небудзь прычыне, а Караль Народскі бы яго перамог там еле-еле. Ну то сказалі б зноў, ну не быў фаварытам, амаль атрымалася, трэці раз дакладна. Але тут сітуацыя іншая. Тут сітуацыя іншая, бо гэтыя выбары, гэта былі тыя выбары, якія нельга прайграць. Вось, то бок усе карты, усе тузы былі ў руках Рафала Часкоўскага. Ён праіграў. Ось, а тут павінна быць іншае слова. Ісці трэці раз, гэта дакладна было б самагубства. Ну, але слухай, калі не прэзідэнт, вось мы сказалі, што ён віцэ-галава партыі. Віцэ-старшыня грамадзянскай платформы. Вось, віцэ-старшыня партыі. Можа, мы ж, окей, не канкрэтна мы, але ўвогуле ходзяць размовы, што вось трэба неяк абнаўляць палітычную сцэну Качынскага і Туска на пенсію. Вось, можа, гэта той самы час. 29-й год, яшчэ пройдзе, сколько там, 4 гады. Можа, Рафал стане старшынёй партыі. Ну, па шчырасці, я ў гэта не веру. Вось, патлумачу чаму. Па-першае, Рафал Часкоўскі заўсёды быў слабы ў партыйнай гульні. Ось. І нават сітуацыя ў Варшаве з абмежаваннем продажу алкаголю, яна гэта таксама дакладна паказвае. Пры гэтым, канешне ж, па шчырасці, увогуле не бачу нейкіх кандыдатаў, бо Дональд Туск, мы, дарэчы, таксама некалі гэта абмяркоўвалі, ён у адрозненне ад Ярослава Качынскага не асабліва дапускае ось іншыя асобы, не дазваляе іншым асобам у партыі вырасці вось з нейкага такога ўзроўню ўнутры партыі. Вось звычайна там даецца дазвол такім менш харызматычным людзям. Вось, напрыклад, як Марцін Кірвінскі. Так, вось таксама прыклад чалавека, які вельмі добры ў партыйнай гульні, але чалавек абсалютна без харызмы. Ось, і, скажам так, калі б ён стаўся тварам партыі, то гэта партыя прайграла б выбары дакладна. Слухай, ну ёсць Радаслаў Сікорскі. Факт. Але вось Радаслаў Сікорскі, прынамсі, да гэтых выбараў не асабліва быў зацікаўлены ось гэтымі партыйнымі гульнямі. Ён не будаваў свайго вось гэтага партыйнага запляча, так званага. Так, дарэчы, вось прыкладна бліжэй да выбараў ён пачаў нешта такое рабіць. Нават вось такія ягоныя рухы, як сустрэча тады ў бары Славаміра Мэнсона. Таксама з кулуараў палітыкаў чутна, што ён пачаў прыходзіць на розныя такія сустрэчы нефармальныя, напрыклад, паміж іншымі палітыкамі, напрыклад, вось пад бакальчык піва ці на каву. Вось недзе сустрэцца, размаўляць, стаўся нібыта больш ветлівым, бо звычайна у Радаслава Сікорскага такі імідж чалавека, які абсалютна не ветлівы. Па-польску яго называюць буфон. Вось такі, то бок чалавек, які закаханы ў сабе любімым, вось і на іншых глядзіць вось такім вось пагардай, так? Але ўсё ж такі пакуль што Радаслаў Сікорскі таксама это не той чалавек, які мог бы вось стаць менавіта лідарам партыі. Пры тым, што ён, ну, на маю думку, і я далей прытрымліваюся гэтага, ён найлепшы з магчымых міністр замежных спраў для Польшчы. І вось і ну і магчыма будучы прэзідэнт. Час пакажа, паглядзім. Так, ёсць такая прапанова, вось, дарэчы, у кантэксце Рафала Часкоўскага, а што калі адбудзецца так, што ў 2030 годзе, напрыклад, Радаслаў Сікорскі пойдзе на прэзідэнта, ці, напрыклад, у 27 годзе стане кандыдатам на прэм'ер-міністра, калі раптам Дональд Туск захацеў бы сысці на пенсію, і, напрыклад, Рафал Часкоўскі ўскочыць на месца Радаслава Сікорскага і стане міністрам замежных спраў. Ось, але па шчырасці, я таксама не асабліва веру ў гэты варыянт. Ну, па-першае, я лічу, што Дональд Туск яшчэ не сядзе на пенсію ў 27 годзе. Ось, таксама Слухай, мне падаецца, ёсць іншая ставачка, што ўвогуле кааліцыя не выйграе гэты выбар у 27 годзе. Ну, гэта таксама абсалютна. Я абсалютна не веру ў тое, што кааліцыя здолее... Я ўвогуле не асабліва веру ў тое, што яна датрывае да 27 года, а тым больш яны не выйграюць выбар. Ну, хіба што нешта здарыцца. А здарыцца, ну, сапраўды, можа шмат чаго. Так, палітыка рэч такая, скажам так, якую цяжка прадказаць, вось, занадта шмат невядомых. Так вось, вяртаючыся да Рафала Часкоўскага. Не, я асабліва не веру ў гэта. Вось, калі паглядзець увогуле на выказванні пра Рафала Часкоўскага сярод і палітыкаў грамадзянскай кааліцыі, асабліва калі будзеш чытаць паміж радкоў, вось, іхнія выказванні,
І сярод, напрыклад, ліберальнага каментарыяту, ось, у тым жа інтэрнэце, вельмі бачна вялікае расчараванне. Ось. А калі на пачатку яшчэ было нейкае такое, ведаеш, што, божа, як шкада, ось, то з цягам часу да шмат каго прыйшло сэнсаванне таго, што ўсё ж такі корань паразы ляжыць у самой асобе, якая прайграла, так, у шмат чым, прынамсі. Ось. І ён у вялікай абсалютнай частцы адказны за гэтую паразу. Так і што, паедзе за Шымоном Галоўняй на міжнародныя нейкія пасады? Вось такі варыянт мне, на маю думку, больш верагодны. Вось. А я б асабіста ставіў на тое, не на тое, што ён, напрыклад, стане дэпутатам польскага сейму. Ну, бо гэта сапраўды, магчыма, быў бы не ягоны калібр. Але ёсць выдатнейшае месца ў Еўропе, вось, якое даўным-даўно ўжо, напрыклад, нават у Германіі ёсць такая прымаўка, вось, што вось, на пенсію лепш за ўсё паехаць у Еўрапарламент. Вось. І нават сярод польскіх палітычных сіл Еўрапарламент даўно стаўся такім домам пагоднай старосці, ось, для палітыкаў. Слухай, можа, ранавата? Рафал малады? Чым ранавата? Ну, вось, так як я казаў, у 29-м годзе яму будзе пад 60. Гэта, канешне, не, гэта яшчэ не стары чалавек. Ось. Але паехаць на 2-3 кадэнцыі у Страсбург, вось, там добрыя грошы, дарэчы. І калі паглядзець на ўсе польскія палітычныя партыі, асабліва, калі гаворка ідзе пра тое, каб кагосьці, скажам так, выслаць у такое, ведаеш, ганаровае выгнанне. Ось. У ім знаходзіцца, напрыклад, спадарня Беата Шыдла. Ось, скажем так, з вачэй далой, з сэрца вон, так, і пры гэтым грошы добрыя. Ось, таксама добрым прыкладам, на мою думку, з'яўляецца Роберт Бедронь. Ось, які проста найвялікшае расчараванне левіцы у апошнія некалькі дэкад, ось, у апошнія 2 дэкады дакладна. Ось, ён сядзіць у Страсбургу таксама. Ось, пры гэтым яшчэ і свайго партнёра туды забраў таксама, еўрадэпутатам зрабіўшы. Ось, таму, на мою думку, хутчэй за ўсё гэта будзе нешта такое. Ось, я не бачу для яго месца у складзе ўраду. Ось, не бачу асабліва для яго месца ў польскім сейме. Ось, адзінае, што яшчэ можа быць нейкі проста фантасмагарычны варыянт, ось, але такія варыянты ў польскай палітыцы рэгулярна здараюцца, што будзе спроба стварыць нейкую новую палітычную партыю. Але па шчырасці ў гэта я таксама не веру, бо месца для такой палітычнай сілы ў Польшчы, ну, проста няма. Ось, каб пераадолець паруху сейм, каб мець нейкіх дэпутатаў. Ось, некалькі сотен тысяч галасоў, магчыма. Ось, і гэта максімум. Калі вы яшчэ з намі? Апошняя тэма? Дарэчы, нечакана сур'ёзная. Звычайна на канец пакідаюць нешта такое забаўляльнае, у нас не. Таму пераходзім да наступнай тэмы. Вельмі коротка, але вельмі важна. Што з бомбасховішчамі? Гэта тэма важна яшчэ вось у кантэксце Рафала Часкоўскага, тым, што ён мэр гэтага горада. Але сталічная ратуша ось даслоўна нядаўна правяла маніторынг. Ось, маніторынг варшаўскіх бомбасховішчаў. І вынікі, скажу я вам, здумеваюцца. Ось, то бок проста я шчыра не ведаю, як гэта каментаваць. Але па дадзеных ад службаў, якія займаліся праверкай бомбасховішчаў, высветлілася, што ніводнае варшаўскае бомбасховішча не адпавядае нормам. Ніводнае. Прычыны гэтага розныя, бо некаторыя бомбасховішчы, напрыклад, не маюць неадпаведна герметычныя, напрыклад, павінны быць. Іншыя, напрыклад, гэта нейкія падвалы, якія заваленыя хламам. Ось, яшчэ недзе няма адпаведнага абсталявання, напрыклад, да правадзення, як гэта сказаць, доступу да паветра, вады, там, ці святла, ці яшчэ нейкіх рэчаў. То есть сітуацыя, насамрэч, проста крытычная. Ось. І гаворка не ідзе пра тое, што заўтра пачнецца вайна. Я ўсё ж такі веру, што найгоршае яшчэ далёка ад нас, ось, але факт застаецца фактам. Мы ўжо знаходзімся ў стане вайны, але гібрыднай. Так, то бок, вось, і той же самы залёт 19 дронаў недаўнішні ў Польшчу гэта чарговы раз пацвярджае. Так, Еўропа знаходзіцца ў стане гібрыднай вайны з Расійскай Федэрацыяй. І трэба быць гатовым. Але як бачна, проста нічога ў гэтым накірунку не робіцца. Пры гэтым, што важна, пра гэтае бомбасховішча гаворка ідзе вельмі даўно. Вось.
асабліва пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Ужо тады гарадскія актывісты, розныя арганізацыі білі трывогу, што, калі ласка, займіцеся гэтым пытаннем, бо гэта вельмі важна. Пры гэтым гэты маніторынг паказаў, што нават, напрыклад, станцыі метро, які патэнцыйна могуць быць бомбасховішчамі. Адзінае, што трэба разумець, што варшаўскае метро яно вельмі неглыбокае. То бок шмат якія станцыі проста не адпавядаюць гэтым вымаганням і, скажем так, не могуць стаць паўнавартасным бомбасховішчам. Але ўсё ж такі павінна быць нейкая падрыхтоўка. І гэта агулам сітуацыя з бомбасховішчамі пацвердзіла ў чарговы раз, што гэтыя ўсе прыгожыя словы падчас кампаніі прэзідэнцкай мы ж чулі, так, пра тое, што будзе кампанія па падрыхтоўка вайсковая, так што для ўсіх жадаючых, што будзе нейкі там спецыяльныя там тэсты, што там, не тэсты, а праграмы, так, каб чалавек мог прыйсці там і, скажем так, там цягам некалькіх дзён навучыцца нейкі там рэчам. Дзе гэта ўсё? Дарэчы, нічога не вось дарэчы, так, гэта добрае пытанне. Таксама мы з табой яшчэ некалькі выпускаў таму казалі, там усплывала тэма гэтымі брашурамі, так. Нібыта яна ёсць, але ў інтэрнэт-фармаце, што ты можаш яе сабе спампаваць, але дзе ёсць нейкая інфармацыйная кампанія. Выйсці на вуліцу і спытаць 100 варшавякаў, ці ведаюць яны пра тое, што ёсць нейкая брашура, што рабіць у крытычнай сітуацыі, так. Я упэўнены, што 95 чалавек скажуць, што не. Магчыма, знойдуцца 5 такіх людзей, якія сочаць настолькі пільна, што яны ведаюць, што такое ёсць, і ведаюць, дзе гэта спампаваць. Таму, скажем так, гэта правал. Гэта правал проста адпаведных службаў дзяржаўных, якія, на жаль, больш часу выдзяляюць на тое, каб грызціся са сваімі палітычнымі супернікамі, а забываюцца пра тое, што ёсць некаторыя пільныя справы, якія трэба зрабіць. Проста, каб быць спакойней. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Беражыце сябе, падтрымайце наш падкаст. Да сустрэчы. Дзякуй, што вы былі сёння з намі і, калі ласка, падтрымлівайце нас праз сервісы Buy Me Coffee ці Patreon. Наш падкаст існуе перадусім дзякуючы вашай падтрымцы. Дзякуй і да сустрэчы ў наступную сераду.